Вось, і у мяне пракрастынацыя пачалася з-за таго, што, тыпу, і я не ведаю, куды я іду, і я зараз не пра напрамак руху, ведаеш. Ой, ну што, частка для Патрэона скончана на вельмі добрай ноце, блядь. Так, на пазітыве, як заўжды. Прывітанне, сябры, сяброўкі. Йоу, сабакі. Я Наруто Узумакі. Гэта першы гікаўскі, самы стабільны, самы часта выходзячы падкаст у байнеце. Самы Вось. честны. Так, мы сказали, что мы выйдем на раз, и мы вышли. Бо што пацан сказаў, пацан зрабіў. Ну, Вот. бля, шмат працы. Шмат працы, шмат жыцця, да, і вы нешта ніхуя каментароў нам не заставляеце, таму сколько каментароў, столькі. Таму да пабачэння. Слухайте частку для Патрыёна. Так. Что у нас? У нас самыя галоўныя навіны колькі, за 3 тыдні, што мы не выходзілі, ці месяц, што мы не выходзілі, то Гэта літаральна адно і тое ж, 3 тыдні ці месяц. Ну, амаль так. Это у нас быў Microsoft, Microsoft, Microsoft і яшчэ раз Microsoft, по гэта мы і Чаму Helldivers 2 на Xbox? Ну, зноў такі Microsoft. Вось, але Слухай, мне для больш Давай ты першы, я другі. Мяне больш цікавіць твае раптоўныя прыгоды ў Персоне. Вось я про гэта якраз таки хацеў паразмаўляць. А. У нас было новаселье, до нас прыходзілі людзі, мы рабілі вечарыну і гэтак далей, гэтак далей, і трэба было нейкія забавы, потому было вырашана просто спампаваць праз геймпас Mortal Kombat. А я думаю, Персону, блядь. Не. Усё пачалося з МК і з It Takes Two. Вось, все прайшло выдатна, мы зрабілі паста-бар. Вось, тут было на піке больш за 10 чалавек, было прышпільненька. Вось, і калі ўсе разышліся і прайшло пару дзён, я такі: «Хм, а геймпас-то, курва, праплачаны, трэба нешта пагуляць». А ў мяне, ну вось, бляха, ну зусім ніяк у мяне, ну, тыпу, з гульнямі зараз, ну, тыпу, цалкам не лады, не разумею чаму. І першае, што я спампаваў, гэта было то там, тыпу, зараз зноў з'явілася GTA 5, а я, як ты памятаеш, ніколі ў жыцці не гуляў GTA 5, а апошняя GTA, якую я гуляў, гэта была ўвогуле Vice City. Вось, я спампаваў GTA 5, пагуляў яе 30 хвілін і выдаліў яе нахуй, тому что я не ведаю, ну, тыпу, не падыходзіць. Хейтер Rockstar. Не, зусім не, мне просто не падыходзіць зараз да майго ладу жыцця гэта. Ну, тыпу, ну, мне просто не цікава, таму что мне не зусім цікава, ведаеш, вось гэтая песочница, тыпу, калі ты сам знаходзіш. Ну, тут мне зараз так же сама не цікавы і Skyrim, не цікава Зельда і ўсё тое, дзе ты сам сабе павінен забаўляць. Вось. Кароч, я гэта ўсё паглядзеў. Вось, я паглядзеў у бок Экспедыцыі, таму што я чуў вельмі шмат возгласаў ад цябе, да і просто у элітаркі, подписывайтесь на яе, дарэчы, а для гэтага І у элітаркі ад мяне, дарэчы, так бо ніхто не гуляў, мне падаецца, толькі Яніна гуляла ў Экспедыцыю. Магчыма, я не памятаю. Вось, і я вырашыў, а я на яе паглядзеў, і она, сука, ну такая сур'ёзная, но она прям на сур'ёзных шчах, яна прям драма. Ну, я кажу про скриншот, кажу про скриншоты, я кажу про гэты цалкам візуальны стыль. Вось, і я паглядзеў на скриншоты трэцяй Персоны Reload, які там выходзіла год таму. Ну, у плане інтэрфейса, у плане того, як глядзіцца графло, тыпу, зразумела, что гэта не самае найлепшае графло, якое вы пабачыце ў жыцці, вось зусім, але яна большасці японскіх гулень. Яна просто вельмі моцна стыльная, тому что у ёй вельмі прыкольна зроблены транзішаны паміж экранамі. Зразумела, что там, калі яна выходзіла Не. Не, чувак, спампуй, Так. спампуй Персону зараз і просто параўнай, як зроблены транзішны между экранамі. Я ведаю. Ну Я и что, ты ведаю. хочешь сказать, что Экспедиция зроблена то же самое? А Экспедыцыя японская гульня, блядь. Ну так, Экспедиция французская гульня. Ну, я табе кажу про японскія гульні, я табе кажу про Якудзы. Тое ж самае, у японцаў свой вось гэты пиздаты стыль. Ну, короче, я За 2 дні нагуляў нешта там под 10 гадзін, цалкам кайфануў. Вось, планую далей працягваць гэта. Прычым нечакана мяне прывяло до таго, што я вырашыў паспрабаваць Xbox Remote Play. Вось, з ім там трэба было крышачку паебацца, але ў выніку ён завёўся і нават завёўся на тэлефоне. Але калі вы вырашыце там, магчыма, у вас ёсць Xbox і вы вырашыце праз телефон паспрабаваць пагуляць, то ведаеце, что вам трэба спачатку дадаць Xbox Remote Play вот вы открываете сайт, і там трэба дадаць яго на хатні экран там, то бок там тыпу пашырыць і дадаць на хатні экран. Толькі так ён будзе працаваць. Чаму, не ведаю, але ну вось, калі вы гэта зробіце, яно адразу запрацуе. Персона гэта, глядзі, я дагэтуль не гуляў ні ў адну персону. Я глядзеў некалькі аглядаў на пятую персону і пятую персону Рояль, а яны там не вельмі моцна разлічваюцца, гэта цалкам адна гульня, але там другая Рояль, она нібыта з дадаткам. Вось, это першая персона, у якую тыпу я сваімі ручкамі пайшоў гуляць, не паглядзеўшы ні адзінага агляда, не паглядзеўшы ні адзінага гайда і нічога не разумеючы. Апошняя JRPG, якую я праходзіў, гэта была Final Fantasy 3 на PSP. Вось, то бок тут нормально так часу прайшло. Вось, і па-першае, я просто вар'яцкі кайфануў ад таго, што гэта некая такая помесь графічныя навеллы з JRPG, якая короче, она пачынаецца просто як, ну вось, як typical JRPG, яна такая даволі подлеткавая, але пры гэтым 10 праз 5 гадзін сюжэт скатываецца ў такое, что ты сядзіш і такі: «Вау». Ён тыпу ад падлеткавасці, ад дзіцяцкасці ад яго не застаецца нічога. Тыпу там адразу там тэмы суіцыду, тэмы самапрызнання. Да, давай ты спачатку распавядзеш, як яны прызываюць персон. А, ну, добра, яны прызываюць персоны, яны дастаюць пісталеты, страляюць сабе ў галаву. Всё. Таму трэба гэта разумець. Ну, там зноў-такі па лору гэта не зусім пісталет, гэта як бы самонер, але па анімацыі выглядае так, што ён страляе сабе ў галавы, у яго з галавы тыпу як кроў. Ну, яно як кроў, яно просто блакітнага колеру, і там тыпу як з іскрамі такімі. Вось, гэта ўсё вылетае. Наш галоўны персонаж — гэта, ну, як заўжды, Мэры Сью, які не такі, як усе. Так, таму што ён можа падчыняць сабе і кантраляваць не адну персону, а колькі заўгодна персон. Вось, і фішка ў тым, што тут ёсць такі эфект калекцыянавання, як у пакемонах, то бок ты бежишь. Вось, дарэчы, мне гэта вельмі нагадвае пакемонаў. Я не ведаю, вось, ці можна правесці такую паралель, але вось як гэта прыблізна па геймплею падобна на Покемон XY. То бок ты ідзеш, у цябе ёсць працэдурна генераваная вось гэтае падзямелле, Тартар ён клічацца, Тартар, дарэчы, як соус. Вось, і ты у ім грындзіш персон, грошы, нейкія штукі, якія ты потым прадаеш, і гэтак далее, і гэтак далее. А за межамі гэтага Тартара у цябе ёсць горад, у якім ты можаш займацца любымі забавамі, іх там вельмі шмат, там шмат міні-гулень, шмат магчымасцяў прапампавацца ў плане: у цябе ёсць тры характарыстыкі, гэта розум, гэта характарыстыка смеласці, гэта характарыстыка, божухна, я не памятаю, што яшчэ, адукацыя. Вось. І тыпу чым болей ты іх прамацоўваеш, тым болей ты можаш у камунікацыі з людзьмі, ты, напрыклад, можаш падкаціць да якой-небудзь дзяўчыны. А калі ты да яе падкаціш, сходзіш з ёй на спатканне, праз гэтае спатканне ў цябе павысіцца ўзровень камунікацыі з ёй, а ў кожнага ўзроўня камунікацыі ёсць тыпу як напрамкі прамацавання, якія напрамік уплываюць на тваіх персон. І тыпу вось ты схадзіў з дзяўчынай, ну там вось такі вельмі відавочны факт: ты схадзіў з дзяўчынай, якая займаецца бегам, у цябе прамацавалася не стойкасць, я уже не, у тебя прамацаваў параметр, і праз гэта усе твои персоны, якія умеюць танкаваць, сталі мацней. Вось, і пры гэтым да гэтага ўсяго падвёрнута вар'яцкая колькасць сайд-квестаў, і гэтыя сайд-квесты, яны, ну вось, там, напрыклад, адзін з сайд-квестаў, там вось толькі ты сканчаеш пачатак гульні, там табе распавядаюць, што можна знайсці краму кніжную, якая у іх там тыпу другое адкрыццё, і ты прыходзіш, і ты знаёмішся там у гэтай краме з парай пенсіянераў, у якіх калісьці быў сын, які працаваў настаўнікам у тваёй школе, і пры гэтым ён загінуў, і у гонар, ну там не ў гонар яго, незадоўга да таго, як загінуць, ён пасадзіў костку ад, божухна, як ён клічацца, ад авакада у землю, і там выросла дрэва, і гэтае дрэва збіраюцца спіліць, і у цябе ёсць выбор пайсці з там дзяўчыны, якая прапануе яго спіліць, пайсці ў яе на паваду і прамацаваць адных персон, грубо кажучы, ці захаваць гэтае дрэва, дапамагчы пенсіянерам і прамацаваць іншых персон, і у цябе ёсць тыпу маральны выбор паміж гэта. І на гэтым вось уся персона зааснавана. Я не вельмі далёка прайшоў, но я амаль зусім не прайшоў по галоўнаму сюжэту, таму што я на яго адразу струк забіў і пайшоў спачатку ў тартар фарміцца, а пасля гэтага пайшоў займацца вось нейкай вось гэтай сайд-квеставай хуйнёй. Вось, і вельмі прышпільна тое, што персона у цябе моцна абмяжоўвае па часе. У цябе ёсць адзін календарны год, які пачынаецца з красавіка. 1 красавіка ты прыходзіш у школу як новы вучань, і атрымліваецца, я вось не ведаю, што будзе далей, але там, напрыклад, праз тыдзень у мяне, там есть календар, які ты можаш паглядзець, праз тыдзень у мяне будуць першыя экзамены, але пры гэтым там на навучанне нейкае, на урокі я амаль не хадзіў. То бок я там хадзіў на тое, што трэба было для мяне абавязкова, але там навуковыя кружкі і гэтак далее, я на іх клаў струк. І калі я не здам нармальныя экзамены, то супраць мяне будуць нейкія наступствы. Вось, короче. Закончыў БІП, каб пойти ў БІП. Ну. Ой. Так. Вось, короче, даволі цікава. Ну слухай, яна ж абмяжоўвае па часе, наколькі я памятаю, што і сам гэты тартар — гэта і ёсць гэтая школа, але яна толькі ноччу адкрыта. Там фішка ў тым, што атрымліваецца, што існуе вось у сутак 24 гадзіны, але існуе і 25 гадзіна, якую бачыць толькі вось наш галоўны герой і тыя, хто з ім жыве ў адной абшчагі, грубо кажучы. Вось, ну там тыпу іх каманда, якая астатнія людзі, калі наступае вось гэты цёмны час, яны ператвараюцца ў грабы. То бок увесь ну, ты Горад. Ну то так, ты можаш ісці ўначы ну, з гэтага гульня пачынаецца, таму што ты прыязджаеш позна ўначы на станцыю, і змест людзей цябе сустрачаюць просто тыпу грабы, стаяць на станцыі, ты не разумееш, што адбываецца. Вось, і тартар — гэта 200, не здаецца, павярховы будынак, гэта твоя школа ператвараецца, якая працэдурна генераваная, але трэба разумець, што гэта гульня з PlayStation 2, і ну яно такое, ведаеш, даволі аднаабразнае. Казаць, что там нешта вось там як у Зельдзе, нібыта ты можаш там нейкія загадкі, ну там, напрыклад, я не кажу, што абавязкова як у Зельдзе, але ну калі ты ходзіш по данжану, табе хочацца нейкіх забаваў, а тут у цябе ёсць па ім просто ползаюць гэтыя цені, якіх трэба забіваць у звычайным баі пакрокавым. Дзякуй, што дадалі вось на такія выпадкі аўтабой, просто можна націснуць кнопку, і ён, ведаеш, як у героях трэціх, просто аўтаматычна пройдзе, і ты пра А там же таксама, калі вораг слабейшы за цябе, ты можаш не уступаць у аўтабой, ты можаш яго просто забіць. Так. Не, у плане аўтабой будзе, просто там ёсць кнопка тыпу «хутка», ты на яе націскиваешь, і гэты бой праходзіць там, грубо кажучы, за 1-2 секунды. Ну то бок гэта ўсё адно загрузка. Так. Але ну зноў таки трэба разумець, што SSD у кансолі, загрузак тут няма. Тыпу ён моментам гэта робіць. Ты Не, ну, глядзіш- я маю на увазе, што ёсць анімацыя перахода ў аўтабой. Ой, у пакрокавы бой. Так. Бо, напрыклад, Але яна зроблена даволі стылёва і яна даволі хутка, она займае меней, чым секунду. Але я разумею, што калі вось там я зараз дайшоў да 36, мне здаецца, паверху гэтага тартару. І вось гэта ўжо, честно кажучы, пачынае падзаёбваць. Але часу ў гэтым тартары просто з'яўляецца, ведаеш, ёсць пакоі, дзе, напрыклад, няма святла, ці ёсць пакоі, у якіх ёсць нейкія маленечкія зусім загадкі, але яны ёсць, ці ёсць пакоі, у якіх ныкаюцца спецыйныя цені, у якіх вельмі каштоўны лут, але яны заўжды ад цябе убегаюць, і табе іх трэба заваліць за тры хода. Калі ты іх не заваліш за тры ходы, ён збяжыць, і ўсё, праебал ты свой. Падобная хрень ёсць у гэтым экспедыцыі. Таксама ёсць вораг, але табе яго спачатку трэба загнаць у яго кут, там у яго асабістае месца, куды яго трэба паставіць. Вось, і пасля таго, як ты яго туды заганяеш, ты ўжо зможаш з ім падрацца. Але у іх кожнага таксама асаблівы, ну, тыпу, трэба асаблівы тып урону, ці там можа увогуле ну, не наносіць урону ему, і тады ён тыпу, ну, вось, тыпу, нешта такое. Але вось калі я гуляў у Метафару, гэта, дарэчы, тая ж студыя, гэта Атлас, што і Персона. Вось, то ў Метафары ёсць такі варыянт, што табе не абавязкова пераходзіць у пакрокавы бой, калі ну, супраціўнік слабей за цябе. Ты просто яго мечом пару раз пабіў, яго лут выпаў, і всё, ты пабег далей, то бок без гэтых усіх загрузак. Вось неяк так. Ты як увогуле Метафор? Я ж казаў, мне просто не спадабалася одна механіка ў ёй, і я яе скіпну. Гэта як уяві, вось у цябе ёсць ну, у Персоне у галоўнага героя ёсць гэтыя персоны, там некалькі. Ты знаходзіш новых кампаньёнаў, у іх ёсць там тыпу яшчэ одна персона і Ну, слухай, да, там, дарэчы, можна без кампаньёна уходить. Ну так, але, ну, слух, без кампаньёна то можна хадзіць, калі ты на лёгкім узроўні гуляш, мне падаецца. Я на нармале гуляю, я не стаў сабе ставіць хард. Вось, але нормал у Персоне, мне здаецца, гэта ізі. Таму што ў мяне пакуль не было ніводнага моманту, дзе б я нават быў блізка да смерці, нават калі махаўся з босамі. Няблага, паспрабую экспедыцыю. Я паспрабую, я хочу паспрабаваць. Я разумею, што я паглядзеў, у сярэднім Персона цягнецца каля сотні гадзін. Вось, і я паспрабую дабіць сюжэт, мне просто цікава, што там будзе адбывацца далей. Таму паглядзім. І калі даб'ю, я хочу паспрабаваць прайсці экспедыцыю, таму што будзе цікава паглядзець, як гэта зрабілі не японцы. Вось і ўсё. Рыхтуйся да таго, што ў цябе не будзе аўтабою, табе трэба будзе ўвесь час сачыць за ворагам. Ну, тут таксама, ведаеш, тут такі Не, аўтабой, не. Калі ты выкарыстоўваеш аўтабой у Персоне, ён не выкарыстоўвае скілы і не выкарыстоўвае персон. Я разумею, дзядзька, але ў экспедыцыі табе трэба ручкамі ухіляцца. А, дакладна, я забыў, што там ухіленне ёсць. Ну, тут ухіленне аўтаматычнае. Так. Ну, окей. Ну ладно, гэта неяк. Затое ты кажаш, што нармальны сюжэт. Хуэн. Ну. Вось. Што у мяне? Давай, я насамрэч, ай, ой, ой, ой. Я насамрэч нічога ні ў чого ні ў абоба ні ў што не гуляў, нічога не глядзеў, але зараз я хочу паглядзець. Я даведаўся недавно, што у 2020 годзе выйшаў рэмейк, карацей, перамалявалі Дігімонаў, першы сезон. Я сабе. Так, з нармалёвай графікай Дігімоны, першы сезон. Памятаю. Ну, гэта Неяк пакемоны болей уплыву аказалі на мяне, нібыта. Не, у мяне наадварот, Дігімоны. Бо я памятаю, што гэта был больш дарослая версія пакемонаў. Ось. Гэта Палворд майго часу, ведаеш, там таксама ёсць, блядь, дігімоны са зброяй, з пушкамі і гэтак далей, гэтак далей. Вось. Цікава, ці ёсць там серыя, дзе галоўны герой забівае дігімона і хавае яго. Не ведаю. Ну, Палворд же был, была механіка такая. Так. Але я памятаю, што там быў нейкі такі момант трагічны вельмі. Трэба будзе пераглядзець як-небудзь. Вось так. Вось Ну. такія навіны. Всё, разыходзімся. Ну так. Да пабачэння. Галоўная навіна тыдня, мы пра гэта сказалі, гэта Xbox, якая Microsoft. З днём нараджэння! У! Гэта у гонар звальнення з Xbox 9000 супрацоўнікаў. Кароч, Microsoft правяла рэструктурызацыю, як яны сказалі, Xbox. Яны зволілі каля 9000 супрацоўнікаў, то маецца на увазе з напрамку Xbox, тому что скарачэнні ішлі не толькі ў Xbox, а цалкам у Microsoft, але больш за ўсё пастрадаў, канешне, Xbox. Вось, ну, скажем так, что зачапіла усех, вось цалкам усех. Няма ніводнай студыі, якую б не зачапіла, няма ніводнай студыі, дзе Не зачапіла гендырэктару. Ну, гендырэктару не зачапіла пакуль. Мне здаецца, что, ну, зноў такі так і не зачэпіць, хутчэй за ўсё, таму что Ну, гэта ж все робіцца дзеля таго, каб, тыпу Не ведаеш, што больш за ўсё спадабалася? Трамп прыйшоў да ўлады і кажа пра тое, што нельга, трэба абараняць амерыканцаў, хуё маё. Microsoft вось пасля гэтага робіць, гэта ўжо чацвёртая ці што хваля звальненняў у Майкрасофце. Яна звальняе 9000 супрацоўнікаў, амерыканцаў, якія працуюць у Амерыцы афіцыйна. Яны могуць быць не з амерыканскімі пашпартамі, але прыехалі ў Амерыку афіцыйна, працуюць афіцыйна, гэтак далей, гэтак далей. І змест гэтага наймаюць 14 тысяч індусаў, арабаў і гэтак далей, але зарадзе таго, каб працаваць з AI. Гэта, канешне. Звальнялі амерыканцаў, яны сказалі: «Калі хочаце, можете падаць заявкі ў іншую студыю, мы іх разглядзім». Ну, зноў такі, так не было зароблена агулам ва ўсіх студыях. Калі такое было, то гэта не было агульна распаўсюджана на ўсіх супрацоўнікаў. Таму гэта ўсё, кароч, трэба падлічыць страты. Пачнем з Кінга. King — гэта мабільнае падраздзяленне Activision Blizzard, зрабіла Candy Crush і гэтак далей. Вось яны скарацілі 200 чалавек, гэта 10% персаналу, і яны амаль цалкам закрылі свой офіс у Барселоне. Вось у Еўропе і Брытаніі скарацілі маркетынгавыя і гандлёвыя кампаніі ZeniMax і Bethesda. Чуткі сцвярджаюць, што іх функцыі перавядуць на аутсорс, то бок яшчэ раз яны звольнілі людзей для таго, каб гэта просто аддаць кудысьці. Вось адменены Everwild ад Rare. Вось гэта тая гульня, якую некалькі месяцаў таму Філ Спенсер нахваліваў на адным з падкастаў Xbox, называў перспектыўнымі і крычаў пра тое, што гэта гульня будучыня, а цяпер распрацоўшчыкаў звольнілі нахер, просто на вуліцу, нават нікуды не пераразмеркавалі. Project Blackbird ад стваральнікаў Elder Scrolls Online, так. Прычым з гэтай гульнёй даволі дзіўная тэма, таму што за месяц да гэтага у іх была прэзентацыя для Xbox, то бок яны паказвалі непасрэдным сваім кіраўнікам і у тым ліку Філу Спенсеру, і распавядаюць пра тое, што у Філа Спенсера прыйшлося адбіраць джойстык, каб ён спыніўся ў гульне, яны маглі далей размаўляць пра справы, а не то пра тое, што ён гуляў. Ну, гэта можна было казаць, калі гэта была актуальная інфармацыя аб тым, што вось паглядзіце, у нас такая пиздатая гульня, на вас сам Філ Спенсер, нам прыйшлося яго вывесці ў другую краіну, каб ён больш не змог у яе пагуляць. Кажуць, што праблема ў тым, што Microsoft цалкам, гледзячы на Sony і яе правалы сэрвісных гульняў, Project Blackbird — гэта гульня, якая, тыпу, гэта на палову экстракшн шутер, на палову лутер шутер, які гэта, наколькі я не памыляюся, гэта павінны быў быць нешта кшталту «Бягучы па лезе». Так, але з элементамі экстракшана і лутер. Ну так. Вось, здаецца, паглядзелі ўсё ж такі на тое, як адчуваюць сабе гэтыя лутер-шутеры Sony, і вырашылі, што нахер. Sony — гэта какие? Ну, там гэтыя, божухна, Destiny. Мне падаецца, Destiny. Ну так, Destiny. Destiny належыць Sony зараз, яны ж набылі студыю распрацоўшчыка. Вось что яшчэ раз? Студыю распрацоўшчыка Хейлу. Ну, гэта былыя распрацоўшчыкі Хейла. Хейла аддалі ў 343 Industries. У іх таксама прайшлі скарачэнні, дарэчы. Вось зараз студыя, якая робіць Хейла, яны будуць падтрымліваць просто рухавік. Вось, а Turn 10, якая разам з імі рабіла Форзу, яны таксама сышлі на падтрымку рухавіка. А что, ну, тыпу, новы Форза Motorsport можна не чакаць, а там, тыпу, Форза, якая аркадная, то невядома, што з ёй цалкам, тыпу, ці існуе она, ці распрацоўваецца. Вось Perfect Dark ад Crystal Dynamics і Бля, вось гэтае самае абіднае, мне падаецца. Так, ён канчаткова скасаваны. Сама студыя Initiative, божухна, якое складаная для мяне назва, якая працавала 7 гадоў над гэтай гульнёй і не выпусціла, дарэчы, ніводнай іншай гульні, яна зачынена, а Crystal Dynamics цалкам выключылі з праекта. Вось у распрацоўшчыкаў State of Decay 3 ідзе другая хваля скарачэнняў. Маштабы на дадзены момант невядомыя, але хутчэй за ўсё яны там каля 30% ад усёй студыі. Акрамя гэтага, віцэ-прэзідэнт Activision Blizzard папярэдзіў аддзел QA пра цяжкі дзень і прапанаваў ім застацца дома. У выніку ім фактычна далі зразумець, што яны просто ўсе зволены. Калі мне ўсе дні цяжкія, я могу таксама заставацца дома, блядь. Такое вар'яцтва ў адносінах да людзей. Вось Raven Software, калі вы такіх памятаеце, гэта тыя людзі, якія працуюць над сюжэтнымі кампаніямі Call of Duty Black Ops. Бля, яны ўсё равно не працуюць, якая розніца? Так, яны ці што ўжо над імі не працуюць, таму што іх таксама прайшлі скарачэнні. Вось. Пачатку трэці Modern Warfare. Sledgehammer Games, вось гэта адна з ключавых студый, якая таксама распрацоўвае Call of Duty, у іх таксама скарачэнні, якія закранулі 35% штату. Вось. Гэта цікава, што Call of Duty гэта асноўны актыў, якая Blizzard намагалася, ой, Blizzard, Microsoft брала з Activision Blizzard. Так, каб дадаць яе ў Game Pass. Ну так, навошта каму сюжэтная Call of Duty, калі можна лутаць грошы з онлайнавай версіі? Так. І сюжэт не трэба. Ну слухай, тыпу, вось зараз пра гэта мы маглі паразмаўляць далей, але паведамляюць пра тое, што новая кампанія у новай Call of Duty, яна будзе літаральна 4 гадзіны. Таму тыпу, ад 4 до 6 гадзінаў яе можна прайсці за, ну, просто вось, просто сесці. Блядь, каб вы разумелі, у Red Dead Redemption не другім толькі пралог 2 гадзіны. Думаю, мне здаецца, нават болей. Не, здаецца, не, 4 2 гадзіны. З гэтым, з поездам, калі яны Так. Окей. Что далей? Далей Compulsion Games, гэта тыя, хто недавно выпусціл South of Midnight, таксама потрапілі под унутраную аптымізацыю. У іх, дарэчы, даволі складана, таму што увогуле не зразумела, колькі яны страцілі штату, таму што ніхто пра гэта не страцілі на гэтай гульні. Так. Па сведчаннях супрацоўнікаў у Ten Studios, гэта тыя, хто працоўваў Forza Motorsport, цалкам адбываўся хаос ва ўсім гэтым, так же як, дарэчы, у BC і у Bethesda, дзе людзей не звальнялі, а просто блакавалі ім доступ, і яны не маглі зайсці ў працоўны Slack, і ўсё. Бля, тупо як з былой расстаўся. Чыста ў ігнор засунуў. Ну. Потым грошы, нешта, вось ідзі адсюль. Вось, рухаемся далей. Далей гэта пасля адмены таго, што адбылося ў ZeniMax Online, гэта яшчэ раз тыя, хто распрацавалі The Elder Scrolls Online, Мэт Фраер подаў у адстаўку, гэта заснавальнік студыі. Вось, яго месца займе Джо Бурба, гэта кіраўнік лайв-сервісам, які працуе больш чым за 10 год у ZeniMax. Дарэчы, наколькі я разумею, цалкам нармальны хлопец, адзін з тых, хто з дупы вытаскиваў The Elder Scrolls Online і зрабіў ТСО тым, чым яны з'яўляюцца зараз. А ТСО зараз гэта амаль, ну, там уваходзіць у топ-5 яшчэ жывых нармальных ММО жывых. Да, зразумелых MMORPG. Вось. Былі чуткі пра тое, што і Філ Спенсер сыдзе, але ў выніку. Піар-дырэктар Xbox паведаміла, што не, ён застанецца, ўсё з ім нармальна, нават атрымае бонус за гэты год, усё добра. Блять. Вось таму. Сука, бля. Так. Мы звальняем 7000 человек, але Фил Спенсер, ебать ты малайчына. Так, мне вось гэта, дарэчы, дабівае, таму што быў момант, калі людзей у Зенімаксе звальнялі, іх паклікалі на зум-кол і на гэтым зум-коле просто врубілі відэа запісанае. То бок туды не прайшоў нейкі чалавек, які сказаў, што, ведаеце, палітыка кампаніі змянілася, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Вось ім врубілі відэо, у якім чувак сказаў, што вы можете сабой ганарыцца, дзякуй, вы зволены. Таму вось гэта ўсё паказвае стаўленне, тыпу, якім бы час ад часу звычайных не быў лайв-сервіс ці нейкая паслуга, якую вы набываеце ў карпорацыі, заўжды трэба памятаць, што гэта просто карпорацыя і людзей там ні ва што не ставіць. Вось. А яшчэ на завод жалюсь. Ну так. Што яшчэ? Скарачэнні прайшлі не толькі у студыях, якія распрацоўваюць гульні, яны прайшлі у самім Xboxe, як у кампаніі. Яна страціла пад палову каманды, асабліва гэта Xbox User Research, гэта тыя чувакі, якія займаліся аналізам карыстальніцкага досведу, распрацоўкай новых функцый, падтрымкай інструментаў распрацоўшчыкаў, распрацоўка прашывак для Xboxаў, інтэрфейсаў для Xboxаў і гэтак далее, гэтак далей. Вось таксама скарацілі падраздзяленне Xbox Family і Child Safety, гэта тыя чувакі, якія займаліся як это называется, мне вылетело з башкі, калі твоё дзіцё, калі ты ему не дазваляеш, напрыклад, не можа зайсці ў пэўныя гульні ці можа гуляць. Бацькоўскі кантроль. Бацькоўскі кантроль, вось. Упэўнены, што ён застанецца, уже ўсе функцыі зроблены. Вось Blizzard пасля звальнення вырашыла цалкам спыніць падтрымку сваёй мабільнай гульні Warcraft Rumble. Дарэчы, мы пра Warcraft Rumble размаўлялі ў самым першым выпуске першага гікаўскага, ці што? Так, тады выпускаўся Warcraft Rumble, чувак. Гэта было 2 гады таму? Это было 3 гады таму. Ёб твою мать. Не, ну слухай, з іншага боку, Warcraft Rumble пражыла 3 гады. Гэта, ну, ніхуя сабе, я бы так сказал. Вось скарачэнне закранулі Halo Studios, як вы можете здагадацца, чым яны займаліся. Вось па чутках, яны займаліся рэмейкам Halo Combat Evolved на Unreal Engine 5, якім кампанія не задаволеная. Вось туды прыйшоў ліст Філа Спенсера, і у іх першапачатковы план быў тызернуць гульню дзесьці ў кастрычніку, але ў выніку студыя хутчэй за ўсё нічога не пакажа. Таму што ці Combat Evolved увогуле зараз не распрацоўваецца, ці яго распрацоўку просто перазапусцілі, таму што на дадзены момант ніякіх навінаў няма. І праблема ў тым, што усе не з'явіцца. Усе гульні Хейла сябе адчувалі даволі, ну, кепска. Мы можем паглядзець, як адчувала сабе Halo Infinite. Microsoft со сваімі планамі таго, што мы зробім умоўна бясплатны там лайв-сервіс у выглядзе Halo Infinite, мы бачым, што ніхуя не взлетела, а ў выніку гульне да сіх ідзе чацвёрты сезон, і яна не атрымлівае ніякага контенту ўжо некалькі год. Але, дарэчы, шутер нармальны, я прям у яго прагуляў некалькі десяткаў гадзін. Да, самое смешно, что я таки не змог его запусціць. Чаму? Я не ведаю, я ў меню не разобраўся. У плане там? Ага. Ну вось я такі: бля, куды ж, мать? Там ёсць адзіночная кампанія і ёсць сетавая гульня, там две кнопки. Так, я нажаў. Трэба было нешта спампоўваць, блядь. Я такі: ай, пизду. Так, что далей? Памятаеш, у 24 годзе Microsoft усе крычалі про тое, что она выйграла E3? Памятаеце? Это брехня. Карацей, навіна тым, што зараз палезлі чуткі аб тым, што геймплей Perfect Dark, які паказвалі на E3, не, якой E3? E3, E3, гэта апошні E3, чувак. А хіба гэта было не на GOTY? 23 года. Не. E3 ўжо колькі не мае, ён уже не праводіцца. Зараз я пагляджу. Жа выдалена. Ну, распавядай, распавядай. Гэта... Ну, карацей, казалі тое, што гэта гульня, ой, гэты геймплей, які паказалі ў 2024 годзе, гэта тыпу просто зроблены літаральна, ну, сабраным Crystal Dynamics геймплей. Але потым прыйшоў, я дакладна не памятаю хто, але чувак, які тыпу записываў сам гэты геймплей, ён такі: «Не, я сядзеў і гуляў у гэтую гульню», тыпу была нейкая маленькая дэмка, якую тыпу яны зрабілі. Вось, і усе такія: «Ну, магчыма, так, магчыма, так, магчыма, не». Вось, і карацей, на дадзены момант незразумела, ці гэта праўда, ці гэта неправда, але, ну, за 7 год распрацоўкі, ты думаешь, яны не маглі сабраць? Не, яе показывалі ў апошні раз на Xbox Game Showcase у 2023 годзе. Ну вось. Не E3. Ой, E3 уже колькі год няма. Так. Замест E3 что зараз? Ну, Summer Game Fest. Summer Game Fest, так. Ну. Джефф Кили. Японское говно! Ой, китайское говно! Гача, Не, ну, гача, гача. Апошні Summer Game Fest быў то. Ну, вот это я не кажу, што ён не добры, я кажу, што, ну, тыпу, я разумею канцэпцыю таго, як гэта працуе ў плане, што трэба прадаваць рэкламу, каб гэта вот увогуле было магчыма, але, ну, тыпу. Ну вось. Карацей, так, былі чуткі аб тым, што геймплей гэта не настоящий, а потым усе такія: «А, ну, магчыма, так». Тыпу, прыйшоў чувак, сказаў: «Не, я яго, ну, тыпу, я яго Зноў гуляў». Прыйшоў чувак на Reddit у пасце і кажа: «Я былы распрацоўшчык з Crystal Dynamics, і я записываў гэты геймплей». Ніякіх доказаў таксама няма. То бок існуе версія, што геймплей быў падробны, існуе версія, што геймплей быў рэальны. Таму, ну, тыпу, калі вы паглядзіце, як выглядала Perfect Dark на гэтым геймплеі, тыпу, сказаць, што, ну, окей, можа, для 18 -го года, калі там гэты геймплейны срэз будаваўся, магчыма, ён выглядаў добра. Ну, слухай, Perfect Dark ты, ну, вось апошні геймплей яго бачыў? Знайсці гэтае відэа. Так? Просто бей Perfect Dark геймплей, там будзе. Ну, так то Perfect Dark гэта не толькі так. Геймплей showcase 24 год, яно самае першае на YouTube. Зараз можна просто паглядзець. Вось мне зноў такі мне так падабаюцца гэтыя геймплейны трэйлер, але в геймплеі вы ж не показываете, ты просто ходзіш, тыпу, ну, слухай, вось гэта цалкам магчыма, что гэта вось просто прырэндер нейкі і что гэта ніякі не вертыкальны зрэз гульні. Магчыма, гэта ўсё фейк, а магчыма, і не, магчыма, гэта просто ранішні білд з вельмі крыповымі кончанымі анімацыямі. Что больш падобна на праўду, мне падаецца. Так. Бо калі б яны яго уже, мне падаецца, збіралі, то збіралі б, ну, якасна, не? Хіба не так павінна быць? Не, на вертыкальны зрэз не, ён твой просто павінен паказваць нешта. Ну, короче, я не ведаю, для мяне, я просто пра існаванне Perfect Dark я забыў, тыпу, вось Не, настолькі я было вось нецікава і пасля настолькі шоўкейсу не шмат такі: «Блин, шпільная гульня, нешта такое каля шпіёнскае мне падабаецца, я хочу». Але Ну, так. Что закранула таксама не толькі Crystal Dynamics, закранула яшчэ і студыю Джона Рамера. Калі вы не памятаеце, хто такі Джон Рамера, хутчэй за ўсё Пять. вам зараз даволі мала, да, потому что Джон Рамера гэта адзін з тых людзей, хто распрацаваў першы Doom. Ён пасля гэтага ён, канешне, распрацаваў Дайкатану, вось, якой бы лепей не існавала, але, ну, тыпу, яна існуе да сіх, гэта гульня застанецца ў гісторыі. Калі хаце нешта знайсці сабе паглядзець, паглядзіце гісторыю распрацоўкі Дайкатаны і паглядзіце, як адбываўся маркетынг і як гэтая гульня правалілася. Вось, яны, студыя Джона Рамера, яны рабілі нейкую гульню для Xbox. Вось, яна была не анансаваная, але у выніку яны амаль усе страцілі працу у Рамера Геймс, таму что, ну, тыпу, самы галоўны інвестор, ён знік, яны просто спыніліся фінансаваць студыю. Вось, таксама яшчэ з'явіліся чуткі пра тое, што Microsoft могла адмовіцца ад хорара OD Хідэа Кадзімы. Трэба нагадаць, что такое хорар OD, таму что хорар OD спачатку яго прэзентавалі як эксклюзіў для Google Stadia. Мабыць, нехта памятае, что такое Google Stadia. Калі вы не памятаеце, гэта быў такі воблачны сервіс, для якога прадаваўся геймпад, і на ім павінны былі выхадзіць гульні, бла-бла-бла, бла-бла-бла. У выніку ён праіснаваў 2 года, і нават калі вы заносілі, набывалі там гульні, пайшлі вы ў сраку, ніякіх гульняў не засталося. Сервіс на дадзены момант закрыты, а Microsoft просто перакупіла эксклюзіўнасць OD. OD гэта, дарэчы, Overdose. Хідэо Кадзіма у геній, апошні Дэстрэнінг, о, кайф. Вось. Карацей, слухай, усё вельмі кепска з амерыканскімі, ну, з амерыканскай студыі Xbox, якая, ну, бля, ну гэта мне ад гэтых навін я такі: бля, ну, тыпу, я ведаў, что Xbox крышачку сыдзе з пляцовак, платформ. Яны, дарэчы, за дзень до таго моманту, як правялі рэструктурызацыю, звальнення, яны абвесцілі, што у крамах Xbox на ПК з'явіцца магчымасць набываць гульні праз Steam і Так, яны анансавалі, тыпу, тое, што у цябе будзе агульная бібліятэка з тваімі стымамі, з тваімі эпікамі, і ўсё гэта можна будзе у краме Microsoft рабіць. Вось, і Xbox да гэтага і рухаецца, яны будуць просто як выдавецтва нейкае. Xbox рухаецца да зачынення. Просто яны не зачыняцца, павер. Чувак, у іх, я разумею, у іх ёсць чыткот на грошы, я гэта разумею. Я разумею, что Xboxу больш не цікава рабіць железяки, яны не хочуць гэта рабіць, і нават калі будзе наступны Xbox, хутчэй за ўсё, ён будзе апошнім. Таму так, у тебя, дарэчы, зараз відарыс, які ты сабе врубіў на фон, гэта типикал распрацоўшчык Xbox, якога пакуль не звольнілі. It's fine. Прикол-то ў тым, что Xbox гэта адна з буйнейшых кампаній у Амерыцы. Ну, тыпу, там туды-сюды, яны яшчэ і под Майкрософтам, а ў іх ёсць грошы. У нас буйнейшая гульня кампаніі ў Амерыцы, так, кампаніі больш буйных, чым Xbox, хапае. Яны ж не будуць, яны, я ўпэўнены, што мы увогуле больш не ўбачым ніякую кансолю ад Xbox. Мы ўбачым кансолі сумесна Xbox з кімсьці. Вось, бо даць на лапу тым же Асусам значна танней, чым вырабляць сваю кансоль. А ты ўпэўнены, што Ну, яны далі ну, на лапу тыпу, Асусу? Мне працаваць здаецца, нават не Ну, плацілі за гэта, мне здаецца. Яны просто грошыкаў з гэтага пол. Заключылі дамову пра тое, што можна выкарыстоўваць лагатып Xbox, і ўсё, і тыпу, Ну вось. калі ласка. І можа, далей так і будзе. Магчыма, вось на гэта і ёсць разлік, што мы вось гэты геймпасам будзем рабіць, але пра геймпас крыху пасля паразмаўляем. Геймпас everything, калі што, нагадаю. Так. Windows Central, яны выпусцілі нататку пра тое, што адбываецца, тыпу, што было першапрычынай таго, што здарылася, і сам Microsoft у сваім унутраннім расследаванні, яны называюць вось тое, што да гэтага прывяло, гэта стратэгія кампаніі пры Сацье Надэлле. Сацья Надэла — гэта ці што ты, хто Момант валодае Microsoft. Ну, не валодае, ён CEO. Вось, таму што Microsoft, яны на той момант паводзілі, Сацья Надэла хацеў, каб яны сябе паводзілі як такі даволі буйны банк, як інвест-цэнтр, які укладае грошы туды, туды, туды і просто забірае нейкія вершкі з гэтага ўсяго. У выніку яно, ну, яно так увогуле не спрацуе, таму што, ну, там немагчыма было, там яны ж да халеры грошай, калі памятаеш, яны уклалі у воблачныя сервісы, а пасля гэтага, блядь, у метасусветы. Ты памятаеш што-небудзь воблачнае ад і метасусветнае ад Microsoft? Я памятаю тое, што вось я зараз пагуляў у Remote Play, што он час ад часу працуе як гаўно. Вось, чыста зарадзе вось да наступнага падкасту пагляджу, як працуе cloud gaming, паглядзім. Ну, слухай, я ўвогуле, я табе казаў не адзін раз, што калі вы хочаце воблачны геймінг, ідзіце ў NVIDIA. Ну так. Зараз вока Саурона, скажем так, майкрасофтаўскага, яно накіравана на AI. Мне здаецца, калі мы побачым, калі будзе прэзентацыя новага Xbox, будзе вось як калісьці было TV, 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 зараз будзе AI, AI, AI. Так, таму что звольніць 9000 чалавек, наняць 14 тысяч чалавек не ў сваёй роднай краіне для таго, каб распрацоўваць нейкія сістэмы, паралельна жорстка срацца з OpenAI, у якія яны ўклалі грошы настолькі, што OpenAI зараз хоча судзіцца супраць Microsoft праз антиманапольнага рэгулятара. Антиманапольны рэгулятар столькі грошай на гэтым Microsoft стаў. Ну, так, это, мне здаецца, болей юрысты, якія прадстаўляюць Microsoft, яны, ну, зарабілі грошай на Майкрасофце. Вось. Дадатковы удар нанесла палітыка фінансавага дырэктара Эмі Худ. Вось гэта такая цікавая жанчына. Кароч, кола вось гэта пакутаў адбываецца такое: Эмі Худ усталёўвае даволі нерэалістычныя планкі по заробкам для кампаній, тыпу: ты распрацоўваеш Call of Duty, у цябе павінна быць 500 мільёнаў гульцоў, якія набываюць гульню. А калі 500 мільёнаў гульцоў не набывае гульню, ніхто не атрымлівае бонусаў, усе страчваюць матывацыю, і ў выніку усе попадаюць у сраку. Пры гэтым гэта запускае ланцуговую рэакцыю, таму што чым больш горшыя вынікі, тым больш ціск, тым яшчэ ніжэйшая матывацыя і тым ніжэй магчымасць зарабляць грошы. У выніку цэлае падраздзяленне просто пачалі прасаджвацца і патрапляць пад скарачэнне. Дарэчы, ці што яна да сих працуе, здаецца, гадавы бонус таксама атрымаем. Ну а ты, такая матывацыя, ты шо? Мэтанакіраванасць Майкрасофта у AI пацвердзіў іх прадусар, яго клічуць, божухна, Мэт Тэрнбул. Гэта выканаўчы прадусар Xbox Game Studios. Ён раней працаваў над гульнямі Forza Motorsport, State of Decay 2, Ara і бла-бла-бла, бла-бла-бла. Вось. У LinkedIn ён апублікаваў паведамленне пра тое, што, пацаны, трэба, кароч, не пакутаваць, а ісці у AI для таго, каб ён табе дапамог. Вот. І ён прапанаваў промпт, які вам дапаможа. Промпт гучыць так: «Мяне скарацілі з гульнявай індустрыі, складзі 30-дзённы план, як аднавіцца эмацыйна і знайсці новую працу». Бля, мне падаецца, гэты промпт падыходзіць для ўсяго. Мне здаецца, найлепшы адказ для такога чалавека — гэта «пайшоў нахуй». Ну вось реально просто. Прычым зноў такі чалавек захаваў сваю працу і там, калі год таму ўжо былі звальненні ў Майкрасофце і у тым ліку і Xbox, ён ўжо прапаноўваў таксама, на той момант ён прапаноўваў сувязацца з калегамі, якія засталіся ў індустрыі, для таго, каб спытаць, ці есть у іх праца. Вось таму, канешне, адшыбучваюць далей, здаецца, таксама гадавы бонус атрымае. Чаму бы і не, таму што, мне здаецца, Microsoft толькі за гэта гадавыя бонусы і выдае. Вось гэта ўсё прыводзіць да таго, што Microsoft увогуле лічыць прыбытак ад падпадзел. Охуели. Ну, таму што не так даўно выплыла інфармацыя пра тое, што Microsoft лічыць прыбытак геймпасу без улікаў выдаткаў на унутраныя студыі Xbox. То бок гэта тыя студыі, якая Microsoft набыла і якія распрацоўваюць новыя AAA гульні. То бок, напрыклад, умоўна Skyrim 6, Skyrim 6, The Elder Scrolls 6, колькі б ён не каштаваў, ягоная распрацоўка не ўвайдзе ў выдаткі Майкрасофта на распрацоўку гульні. Але пры гэтым прыбытак з подписки Xbox марна не Microsoft, а студыя распрацоўкі Skyrim 6. Так, вось. І лагічна, Game Pass належыць Microsoft. Что належыць Microsoft. Што на дадзены момант кампанія ўключае ў выдаткі, у знешнія выдаткі? Гэта выплаты староннім студыям, гэта маркетынг і падтрымка сервісаў. Аднак на ўнутраннія праекты, у тым ліку, ну, гэта знешнія праекты, на ўнутраннія праекты, у тым ліку і буйныя AAA гульні, якія, дарэчы, адразу, блядь, атрымліваюцца, патрапляюць у Game Pass, кампанія не затрагивае выдаткі. Вось у выніку я у гэтым артыкуле Windows Central я нават не бачыў пра тое, што Microsoft неяк выдаткі на гульні, якая она набывае эксклюзіўна для геймпаса, не залічвае. То бок яны набылі там, напрыклад, Сталкер 2, але за колькі яны яго набылі і чаму гэта не лічыцца выдаткам для таго, каб падтрымліваць геймпас на плаву, я не ведаю. Гэта чысты статыстычны кульбіт для таго, каб просто перад інвестарамі паказваць, што мы можам прыгожыя лічбы. Так, а у іх ёсць чыт-код на грошы. Но яны могуць бясконца ўліваць у гэты геймпас колькі заўгодна грошай. Яны могуць бясконца набываць, і там ты же самы Рафаэль Калантоніо не так давно про гэта пісаў, гэта ці што распрацоўшчык Dishonored. Ён пісаў про тое, што, камон, чувакі, гэта забівае тыпу здаровую канкурэнцыю, таму што, па-першае, не для усіх гулень вельмі клёва знаходзіцца ў геймпасе, гэта не прыносіць прыбытак усім, таму што распрацоўшчыкі атрымліваюць грошы за тое, колькі гулец правёў у гульне, а не яны атрымліваюць умоўна там копейку за подпіску на геймпас. То бок там вось распрацоўшчыкі Яны атрымліваюць грошы за тое, што гульню купілі. Не, глядзі, калі гульня знаходзіцца ў геймпасе, напрыклад, Персона, і у мяне ёсць геймпас, я набываю Набываеш такі геймпас, ты не набываеш Персону. І распрацоўшчык ідзе за час, які я правёў у гульне. Сур'ёзна? Так, яны атрымліваюць цэнты за гэта. Гэта як прагляды у тиктоке? Ну, накшталт. Вось, і атрымліваецца, што сістэма даволі дэбільная, але яна дазваляе існаваць Microsoft Game Pass толькі праз тое, што тыпу ён належыць Microsoft. Канешне, з іншага боку, нам, як гульцам, якія набываюць подпіску на Game Pass за 20 еўра і не набываюць гульні по 80 евро, нам, канешне, гэта зручна. Але як агулам гэта атаб'ецца на ўсёй індустрыі, куда нас гэта завядзе, гэта цалкам непрадказальна. Ты ж глядзіш, што гэта геймпас за 20 евро, гэта толькі Xbox, ПК. Бо я не ведаю, ці ёсць нейкія цікавыя гульні у PlayStation, у іх версіі геймпас. Яны ёсць, але туды амаль не патрапляюць гульні ў першы дзень, ён не так добра аднаўляецца, і там не такая колькасць гулень. Таму што Sony, як, дарэчы, і Nintendo, нармальна сябе адчувае на мадэлі, калі яны гульні прадаюць. У іх існуе гэтая подпіска. Вось, але, ну, вось неяк так. Дарэчы, у Sony з гэтай подпіскай ёсць даволі прышпільная тэма: вы можете набыць сабе PlayStation Portal і набыць гэтую подпіску, і у вас не будзе PlayStation 5, але пры гэтым вы будете гуляць у гульні з PlayStation 5, і нармас. Ну, гэта ж таксама воблака. Так, гэта таксама воблакам. Вось. Таму Ну, не ведаю, слухай. Я просто памятаю гэтую сітуацыю з тым, што Sony выдалілі першага Чалавека паука на выхадзе другога Чалавека паука са сваёй падпіскі. Ну, тыпу, я разумею, калі б гэта была гульня ад старонняй нейкай студыі, але ж гэта ваша ж гульня. Ну так, але тыпу пиздуйте, набывайце, калі хотите. Я не кажу, што гэта добра цалкам. Бля, мне гэта навушнікі, трэба новыя навушнікі набыць. Не, Яны просто расцягнуліся, і ты іх падцягваеш, праходзе хвіліна, яны вниз опускаются, і табе ніхуя не зручна. Ну, хочаш, могу тебе свае аддаць. Я хочу нормальные наушники для записа. Таму я думаю, что я просто наступнае возьму сабе ўнутрыканальныя маніторы, подрублю іх сюды ў панарамны ўваход балансны і буду кайфаваць. Магчыма. Магчыма, і не. Магчыма, і не. Дзякуй Богу, наша ну ладно, давай с тобой скончым на тым, что акрамя вось гэтага ўсяго была на ўсім гэтым фоне роўна одна добрая навіна, дзесь одна. Гэта Helldivers 2 выйдзе на Xbox, вось, рэліз 6 жніўня. Боже, Ну, чакай мяне. Дарэчы, дзякуй, што да Sony стала дахадзіць тое, што гульні сервісы павінны з'яўляцца на ўсіх пляцоўках і на ўсіх платформах. Таму можа Калі я не памыляюсь, можа, мы яго пастрымім. Наколькі я не памыляюсь, Helldivers 2 — гэта адзіная гульня сервіс, які ёсць у Sony. Не, ну дадзен. Слухай, атрымліваецца так. Ну, Ну, добра. ну, напишите ў каментарах. Да, магчыма, Што-небудзь. што-небудзь, тому што нам здаецца, што гэта тэорыя мёртвага інтэрнэту, і насамрэч у нас няма такога. Мы так чыста адзін з адным размаўляем. Я не верю, слухай, мне нават цікава стала, бо, ну, ось гульні сервіс, я не памятаю, каб былі. Не, ну былі, ну, іх же гэта зачыненая гульня сервіс была. Конкорд. Конкорд, так. Конкорда не існавала ніколі, забудь. Он там праіснаваў 2 тыдня. Не было такого. Ну так, няма ніякіх. Хочу паліць. Нічога няма, не хачі. Ну і добра, струк з імі, струк з гэтымі Майкрасофтамі. Што сказаць, прадам Xbox. Навошта? Не ведаю. Вось глядзі, а вось калі так падумаць, ну, уявім сабе, што наступнага Xbox не будзе, ці наступны Xbox будзе апошнім, хутчэй за ўсё, то бок сэнсу яго браць не так уж і шмат. Вось што рабіць далей, на чым гуляць? Браць PlayStation. Ці збіраць ПК, яшчэ варыянт. Бля, дядька, ну, Прошу. типу, давай пачнем з таго, што, ну, хутчэй за ўсё, мы просто які-небудзь, ведаеш, на гарызонце грып убачым. Вось, і не будзе у нас ніякіх праблем аб тым, на чым гуляць. Магчыма. У нас будзе Магчыма. праблема, каб злавіць крысу і з'есці, але А, ну да, тады нават і не трэба пра гэта ўсё думаць. Я так далёка і не думаю нават. Я такі, ну вось, але жарты жартамі. А так можа, вось чаму Microsoft наконт Xbox не запарваецца. Яны нешта Да ведаюць. похую, ты разбомбяць усё роўна ўсё. Ну, вось, але ну так, слухай, браць PlayStation. Але кажуць, новая кансоль выйдзе толькі ў 27 годзе. Ну, тогда 27 -го года засталося 1,5 гады. 1,5 гады. Ну так, тыпу, можна Ну яшчэ не 1,5 гады яшчэ Слухай, пасядзець. давай пачнем з таго, што я не памятаю на дадзены момант гульні, якая б у таго ж PlayStation, тыпу, для якой абавязкова трэба PlayStation 5. Не, ну разве іх же есть эксклюзівы там розныя, гэта Не, ну The тыпу, Last of Us. Добра, на The Last of Us ёсць і на PlayStation 4. І The Last of Us, здаецца, на ПК есть ці не? Не, ну я ўвогуле аб тым, што няма гульні, дзеля якіх трэба браць прям новую кансоль. Ну Тыпу, так. твоя старенькая пакуль што ўсё цягне. Сказаў чалавек, які прадаў сваю PS5. Так а я ее не карыстаўся амаль. Ну гэта зразумела. Не ведаю, тут, бля, што застаецца тут? Толькі набываць сабе плойку, калі ты не хочаш гуляць на кампе. Я на кампе. Бля, не ебі мазгу і набудь сабе камп'ютар і просто да яго падлучы геймпад, і ўсё. Так все роўна трэба яго выводзіць на тэлек, каб гуляць з канапы. Так а з PlayStation не трэба? О, Xbox не трэба выводзіць на тэлек? Нет, это ну, чувак, блядь, ну, тут у тебе ёсць вось такі буйны сістэмны блок, які у цябе хутчэй за ўсё стаіць пад Бывае такі буйны. Ты бачыў блок Русціка? Не. Что там у яго? Ну, тыпу, там быў маленькі блок. Ну, Ты хуй. бачыў блок Аляхновича? Не. Ён сабраў сабе маленькі блок. Ну ладно, магчыма. Ну. Ніхуя не разумею у вашым рынке ПК, з 10 10 ці 11 года сижу на кансолях, ніколі не гуляў. Ну, вось. Так што можна цалкам існаваць і з ПК. Зразумела, што ты, ну, калі ты хочаш туда уебаць якую-небудзь Nvidia 10 мільёнаў тысяч 50 80, якая памерам з твой манітор, то так, табе трэба, ну, тыпу, масіўны блок. Але павер ты мне, для гульню, якія ты гуляеш, табе такое не трэба. Ну так. Добра. Давай наступная навіна, паразмаўляем пра іншую кантору струкасмокаў, Мета, якія былі Facebook. Вось Мета рыхтуе новыя AR акуляры з дысплеем і кантролерам на запясце. Усе мы памятаем, што Мета разам з Рэйбенам, якіх, дарэчы, яны зараз набылі сабе 10%, Мета зараз валодае 10% Рэйбана, ну, не самого Рэйбана, кангламерацыі, якая валодае Рэйбенам. У іх там вельмі шмат розных акуляраў, вырабнікоў розных акуляраў. Яны прадалі за вось той час, што яны показалі Рэйбен Мета, яны прадалі больш за 2 мільёна экземпляраў, што нармальна, ніхуя сабе для акуляраў, у якіх просто ёсць камера, якая записывае нешта. Іх новы канцэпт, мы ўжо з тобой про гэта размаўлялі, калі паўтарацца, у Меты зараз ёсць Quest 3S, гэта даволі танныя шлемы, у якога ёсць дадатковая рэальнасць. Яна такая даволі херовенькая, але яна існуе і яна ўжо функцыянуе. Яны зараз разам з кампаніяй Оклі, прабачце, вот яны рыхтуюць новую мадэль з дысплеем і кантролерам. Як гэта выглядае? Гэта кантролер, ён выкарыстоўвае электраміяграфію, ён выкарыстоўвае электраміяграфію для распазнавання жэстаў, напрыклад. То бок у цябе на запясце вісіць нейкая херабора, а тут уже, напрыклад, тыпу раз жест, два жест, три жест, четыре жест, ну і так можна, тыпу, працягваць даволі доўга, таму што Ну, літаральна як Oculus працуе. Так. Тыпу, ты ж Толькі там у цябе ёсць да халеры датчыкаў, ці ты трымаеш кантролер у руцэ. Ну, не, чаму, на Oculus ты можаш і Я ведаю. Вось, і гэта даволі ўсё цікава, але гледзячы на тое, як зараз сабе адчувае Quest 3S, нармальна ён сабе цалкам адчувае, на ім ёсць нармальныя гульні, можна нават у нешта пагуляць і пры гэтым даволі моцна заліпнуць, але пры гэтым дадатковая рэальнасць, не сказаць, каб карыстаецца нейкай папулярнасцю, таму што не зусім зразумела, што ў ёй рабіць, акрамя таго, што ты можаш павесіць для дадатковай рэальнасці. Ну, зноў-такі, чувак, гэта вось такія будуць маленечкія акуляры, на якіх, ну, сапраўды ты вельмі моцна ў гульні не пагуляеш. Хутчэй гэта гісторыя пра тое, што ты можаш нешта загугліць, паглядзець рэцэпт, пакуль гатуеш, і Ну, гэтак гэта ж вялікая розніца, ці ў цябе масіўны шлём на галаве, ці ў цябе звычайныя акуляры, якія ты там оп оп оп, тыпу, у цябе не сковае нічога твой рух. Вось, і мне падаецца, што ў гэтым выпадку AR больш, тыпу, прынясе карысці, чым гэты жа AR, але у, ну, тыпу, паўнавартаснай версіі акуляр, як такі варыянт. Ну, магчыма. Я пакуль усё яшчэ не бачу вось нейкай сферы, дзе гэта можна вось так вось прымяняць. Магчыма, там ёсць нейкая сфера Ну, гэта прымянення такія. сярод прафесіяналаў. Тыпу, напрыклад, такія акуляры будуць патрэбныя дактарам, ці такія акуляры патрэбны нейкім спецыялістам, якія там Каб праводзіць аперацыю і адначасова глядзець гайд на YouTube па гэтай аперацыі. Ну, ці тыктокі. Тыктокі у кішкі. У цябе гэты браслет, і ты просто ведаеш, камусьці ныркі аперуеш і просто свайпаеш па ім, каб пералістнуць відос. Па ныркам. Ну. Nice. Нармас. Не ведаю, што на гэта сказаць. Мета сабе у гэтым плане, яны зараз сабе паводзяць як кампанія, якая такая займаецца рэканкістай на рынке. Яны просто зараз спрабуюць, тыпу, забраць у кожны куточак рынку, які толькі не забраны, таму што Мета хоча туды ўсунуцца, каб вось далей, калі тэхналогіі крыху прасунуцца, у Меты ўжо былі распрацоўкі і аўдыторыя там. Гэта ўсё дело робіцца для таго, каб Марк Цукерберг нарэшце назбіраў грошы, пабудаваў касмалёт і палецеў дадому. Родную планету. Таму што вось не так даўно Цукерберг жа, ён пераманіў чувака, яго клічуць Ромін Панг. Гэта чалавек, які распрацоўваў падраздзяленне распрацоўкі LLM у Apple. Вось. І ён прапанаваў яму 200 мільёнаў долараў за пераход. І што ніхуя сабе, таму што хочется нагадаць, што гэты Тим Кук, які узначалівае Apple, у якім працаваў гэты чувак, атрымлівае 35 мільёнаў на месяц, а не 200. Прычым там даволі гэта прышпільна ўсё падзелена ў тым плане, што ён не атрымае грошы адразу, а ён атрымае іх на працягу 5 год. Ему даюць просто акцыі, апцыёны, ён прыходзіць, і яму час ад часу пачынаюць выплачваць гэтыя грошы, і праз 5 год ён сапраўды атрымае 200 мільёнаў. Зразумела, як і любы чалавек, якому прапанавалі: «Чувак, дзе б ты не працаваў, калі табе прапаноўваць 200 мільёнаў даляраў», ты сыходзіш з гэтай працы і просто да, ты просто съёбываешься у іншую кампанію. Вось, дарэчы, на фоне гэтага OpenAI вырашылі пераглядзець тую колькасць грошай, якую яны плацяць сваім распрацоўшчыкам і ў выглядзе апцыёнаў, і не толькі. Мета паводзіць сабе на рынке як гопнік, таму што ў Меты да халеры грошы, у іх ёсць таксама чыткод на гэтыя самыя грошы. Прабачце, я ў Бікіні Ботам. Водой. Короче, неяк так. Не веру я у акуляры дадатковай рэальнасці пакуль што. Мне падаецца, дарма. Дарма, хутчэй. Яны слухай, то дядька, у нас нядаўна быў Apple Vision, калі што, і на яго такі велізарны бум быў, нават улічваючы тое, што яны каштавалі колькі, 3500 ці 2500? Так, 3. Вось, а калі Мета зробіць якія-небудзь акуляры, якія будуць, ну, яны будуць, блядь, выглядаць як звычайныя акуляры. Была прэзентацыя, дзе Цукерберг. Ну, так, але ж тады гэта было, мне падаецца, не з Рэйбенам. Не з Рэйбен, але яны на той момант просто показывалі распрацоўку. Хутчэй за ўсё, яны на той момант яны каштавалі тэхналогіі, магчыма, ўзялі адтуль. Яны на той момант каштавалі прыблізна у вырабніцтве. 10к, казалі. Не, яны каштавалі 1000 у вырабніцтве, тыпу сабе кошт. А, сабе кошт. Ну добра, зараз чакаецца, што кошт вось гэтых акуляраў, якія з браслетам будуць, яны будуць складацца ад 1000 до 1400. Вось, але я ўсё Яны плюс-мінус, яны зрабілі крыху танней вырабніцтва. Я упэўнены, што гэта не тая гісторыя, што гэта будзе тая самая дадатковая рэальнасць, якая есть на Quest 3S. О, ты сяброў. Добра. Зноў гэтыя вар'яты. Карацей, калі вы памятаеце, быў суд за просто нейкімі вар'яцкімі абвінавачваннямі у бок трох супрацоўнікаў Юбісофту. Вось, і на дадзены момант адзін з гэтых супрацоўнікаў, а гэта быў былы віцэ-прэзідэнт крэатыве Том Франсуа, ён такі: «Пу-пу-пу, прабачце мяне, я не хацеў гэтага рабіць». Ну, карацей, як і звычайна гэта і адбываецца у гэтых вашых судах. Вось, а і калі што, ён быў прызнаны вінаваты ў сістэматычных псіхалагічных і сексуальных дамаганнях. Гэта той чувак, які ўрубаў порна на гэтых На экранах. На экран. О! Ну, у кампаніі на экранах, на гэтых, у перагаворках на тэлеках вырубаў парнуху. А хіба не на open спейсах, не? Ці, можа, на open space. Ну, слухай, долбоёб, усё. Карацей, ён просто глядзеў у офісе парнуху, дазваляў сабе сексісцкія каментары, прыніжваў калегаў на вачах ва ўсіх і нават спрабаваў пацалаваць супрацоўніцу на карпаратыве. На карпаратыве. Асуджаю. Так, прычым ён апраўдваўся культурай жартаў і заяўляў, што не хацеў нікому нашкодзіць. Ну, Ну, гэта я жартаваў. Гэта ж ведаеш, вось гэтыя мужики: «Ты чё, бля, хуй, бля, хуй, бля». Вось такія вось жарты у гэтых мужикоў. Бля, і гэта ж толькі тое, што мы ведаем. То Ну, у колькіх кампаніях яшчэ такое можа адбывацца. Магчыма, Магчыма, слухай, здаецца, можна па гульням адсачваць гэтую хуйню, типа якія гульні выходзяць, такая прыблізна атмасфера ў кампаніі. Мы бачым, якія гульні выходзяць у Ubisoft. Прычым же гэта ён А у Dragon Age што адбываецца тады? BioWare, калі што, там, не ведаю, тыпу. Прышпіл-то у чым? Як мне падаецца, што калі зараз гэты суд, ну, тыпу там, ну так, ему ўжо выпісалі штрафы 45 тысяч еўра, калі што. Мне падаецца, што ў хуткім часе будзе як з гэтым, як таго рэжысёра звалі, які дамагаўся да акторак, не Эпштейн, а гэты, ну, карацей, ты зразумеў, пра каго я. Так. Ну вось, і пасля суду над ім вельмі шмат пачало ўсплываць пра іншых, тыпу, таксама, тыпу, інфармацыю пра дамаганне. І нешта мне падаецца, што зараз адбудзецца тое ж самае. Зараз будзе просто бум гэтых навін аб тым, што нехта там кагосьці ў офісе дамагаўся, нейкае вар'яцтва адбывалася і гэтак далей, гэтак далей. Вось як такі варыянт. Ну так. Два астатніх — гэта чувак, які Да, таксама расійскія выказванні. Яму пытаў у дзяўчыны, ці падтрымлівае яна тэрарыстаў, падкладаў ежу з гэтым, з беконам дзяўчыне, якая испаведае іслам. Вось, ён атрымаў 1,5 гады умоўна і штраф 45 тысячаў еўра. Трэці даўбаёб, Слухай, ён увогуле неяк адмазаўся вельмі моцна. Ну, ён тыпу запужваў калег, але не зусім зразумела, у чым именно, у чым дакладна яго абвінавацілі, таму што у яго вось былі нейкія істэрыкі, ён біў кулакамі па сценах, і напісана, што ён імітаваў гвалт і аднойчы ледзь не падпаліў бараду па супрацоўніку. Вось, яму далі год умоўнага і штраф у 10 тысяч еўра. Жартаўнікі ебаныя. На бутэльку таких. Ну так, дакладна. Таму што нічога не ведаю, як можна, блядь, у 52 гады вы паводзіць сабе так. Гэта, ну. Да можна, бля, прыйдзі да мяне на фабрыку, я табе покажу. Я бачыў, я там быў. Бля, я недавно паспрабаваў беларускае малако. Як оно до цябе потрапіла? Хэры привез. А, цікава, бля, я не бачу. Хер ведае. Прычым тое малако, якое ў Беларусі я б ніколі не піў. Та, якое? Бо я лічу яго гаўном. Я не памятаю, ці бабушкина крынка, ці нешта такое. А, ну, крынка яшчэ не самае Не, ну кепскае. я ці белактаўская, ці што. Вось, ну, тыпу, тут такое, но у параўнанні з тутэйшым яно, ну, неба і зямля. Ну так. Шо, давай да наступных. А што, а на чым мы скончылі? Electronic Arts і 100 мільёнаў гульцоў. У, хіба мы гэта ўжо не абмеркавалі? Не. Ну добра, Electronic Arts спадзяецца, што Battlefield 6 збярэ аўдыторыю 100 мільёнаў гульцоў. На дадзены момант іх праекты збіраюць па 20 30. 30 О, ну, Так. Так. Дарэчы, Ну, самая паспяховая іх частка іх серыі — гэта была Battlefield 1 увогуле, якая там выходзіла вельмі шмат часу таму. Калі памятаеце пра Першую сусветную вайну. Ну, з Battlefield 1 нормально прайшло часу. Она выходзіла, мне здаецца, ў годзе 18. 16, блядь. Ну, вось, і то ён назбіраў крыху больш за 30. Таму увогуле Electronic Arts спадзяецца, што аўдыторыю она назбірае больш, чым 100 мільёнаў. Гэта, канешне, вар'яцтва. Тут, канешне, зразумела, што яны паглядзелі на гэты, на мабільны Call of Duty і на гэты, як ён называецца, я не памятаю дакладна, Warzone. У Warzone ёсць 100 мільёнаў гульцоў, і яны такія: «Ну, раз у Warzone ёсць 100 мільёнаў гульцоў, значыць, у нас таксама будзе 100 мільёнаў гульцоў». Але мы бачылі, як у Майкрасофце нерэалістычныя планкі прыводзілі да таго, што людзей нахуй скарачалі з працы аграменнымі пачкамі. Таму, здаецца, гэта ўсё вядзе туда. Плюс трэба сказаць, што Battlefield ніколі ў жыцці не з'яўляўся нейкім ну, вось настолькі грунтоўным шутарам, каб у яго гуляла 100 мільёнаў гульцоў. Ну, То бок друг вес, слухай, заўсёды было такое, Ну, што Call of Duty параўнай гэта сюжэт, Battlefield Battlefield з гэта Counter-Strike. Не, блядь, ты блытаеш, дзядзька, спартыўную дысцыпліну, блядь, ну, па-першае. З нейкай дэбілкай. З нейкай дэбілкай, блядь. Вось, ну не ведаю. Я ў свой час у Battlefield 4, калі я не памыляюся, ці гэта была тройка, я нагуляў вельмі шмат часу ў ёй. Так, гэта была Battlefield 3, і гэта быў такі прышпіл, ну, тыпу, вельмі падабалася. І прычым незалежна, гуляў я з сябрамі ці адзін. Вось. І пры гэтым, улічваючы той факт, што гуляў я з 30 ці 25 фпсамі у шутару, якім у тебе, ну, тыпу, патрэбна быць 100. Ну так. Ну так, таксама такія часы былі, але не дакладна ў Батлфілдзе, але я разумею, што гэта. Я не ведаю, я вось усім сэрцам, Battlefield мне вельмі падабаецца. Ну, тыпу, У які значна апошні больш, Battlefield чым ты гуляў? А? У які апошні Battlefield ты гуляў? Бля, калі я не памыляюся, гэта быў Хардлайн ці батла, дзе ты ў розных, ой, не ў розных, а Другая сусветная, мне падаецца, была таксама. Гэта пятая частка была. Ну, Ось. Не ведаю, я толькі ў першую гуляў. Ну, у плане Battlefield 1. Ну вось, дарэчы, у Battlefield 1 я не гуляў. Так, я гуляў у пятую батлу, так. Адзіная сучасная батла, у якую я гуляў. Сучасная. Праблема ж у тым, што праблемы, яны праследуюць саму гульню і дасіг знутры, таму што кампанія, якая распрацоўвае разам з Дайсам сюжэтную кампанію, яны зараз страцілі магчымасць гэта рабіць, таму што іх нахуй закрылі. Вось, і зараз Дайс перадала гэта ўсё студыі под назвай критику Criterion, божухна. Зараз батла перадала гэта ўсё кампаніі под назвай Criterion, і яны будуць гэта пачынаць усю распрацоўку з нуля. Нічога не нагадвае? Мабыць, прыблізна тое ж самае казалі пра Call of Duty, прыблізна такая ж сітуацыя. Ну, слухай, Battlefield ніколі асабіста так і не выдзяляўся гэтым сюжэтам. Ну так, але яшчэ одна гульня сюжэт на 3-4 гадзіны будзе, таму неяк так. Усе у Battlefield, усе ішлі за мультыплеерам. Вось. Ну, магчыма, я памыляюся, але, як мне падаецца, як гэта было са мной, я ішоў выключна за мультыплеерам. Ну, вядома, але агулам-то зараз у іх не ўсё так добра, таму што яны зараз сабе паставілі нейкія зусім незразумелыя KPI, вось на кшталт 100 мільёнаў гульцоў, прыбытак не менш чым за божух, наколькі 800 мільёнаў яны паставілі. Праблема ж у тым, што яны ўжо прамарнавалі на гульню, на распрацоўку 400 лямаў даляраў. 400 лямаў — гэта ну просто нейкія вар'яцкія грошы. Па-першае, гульні, мне здаецца, не павінны столько каштаваць, асабліва мультиплеерна. Rockstar зараз у ахуе ад тваіх слоў. Ну слухай, з Рокстарам крыху іншае, таму што Рокстар будуе гульню, якая будзе прыносіць ім грошы у бліжэйшыя год 15. Калі не Battlefield 6 не пражыве 15 год, ён добра калі пражыве 2. Electronic Arts не пражыве 15 год. То бок, каб зарабіць 800 лямаў, каб просто адбіць гульню ў нуль, распрацоўка плюс маркетынг, распрацоўка ўжо каштуе 400, і хутчэй за ўсё маркетынг звычайна каштуе 70% ад распрацоўкі. Вось, і каб адбіць под 800 лямаў, ну, ім трэба у год зарабляць, атрымліваецца, по 400. Ім там і 100 мільёнаў гульцоў не хопіць, ім, мне здаецца, трэба 200, і каб кожны з іх набываў нейкія донатную. Таму Ну, слухай, вось так, мне падаецца, там з'явіцца які-небудзь батл пас. Вось, і яны такія: «Вось, давайте грошыкі за новыя скінчыкі», як гэта зрабілі Call of Duty, ну, дарэчы. Так что не ведаю, я упэўнены, што гульня ніяк не акупіцца. Вось, але гэта сумна было. Але яна выйдзе просто як даннасць, яна просто выйдзе, яна Яна выйдзе, просто выйдзе, паіснуець крыху, не Яна можа атрымае. атрымае сваіх там, не ведаю, ну, тыпу, 500 мільёнаў. Наўрад ці. Гэта ў лепшым. Вельмі, вельмі, вельмі наўрад ці, таму што вспоминается, як там Ubisoft укладалі ў Sea of Thieves вельмі шмат грошай, і ў выніку гэта ўсё Слухай, ён да сіх жывы. Ну, ён да сіх жывы, таму што трэба, каб ён жыў. Тыпу, таму што яны там і прывлеклі грошы з іншых месцаў, гэта не только іх грошы былі, гэта былі яшчэ і грошы там нейкіх фондаў, хто там краінскія грошы, яны ж разам з нейкай краінай распрацоўвалі гэта ўсё. Таму. Тут няма гэтай гісторыі аб тым, што павінна, каб DICE цягнула гэты проект бліжэйшыя 10 год. Хутчэй за ўсё, яно нахер закрыецца, і ўсё. Ну, ці просто я не веру ў Battlefield. Магчыма. Як жа зараз шыкуе Epic Games Узяты. са сваім Fortnite'ом? Ну, что? Як жа зараз шыкуе Epic Games со сваім Fortnite'ом? Ну, слухай, так таксама чыткот на грошы, але Ну, гульня сервіс, якая просто збірае мільёны, мне падаецца. Ну, зноў такі, DICE ж не можа пайсці по вось гэтаму шляху, дзе яны ідуць па О, бомбішка. Ты не сможешь просто там, я не ведаю, Battlefield, блядь, с гэтым, с Питером Гриффином, заебо. Вось что яшчэ? А чаму Call of Duty можна, а З Battlefield Наруто. нельга? Ну, потому что Call of Duty, ён сфортнайтнился. Так. Battlefield спрабуе яшчэ Сур'ёзнасць. сабе дастроіць сур'ёзную гульню, у якой там вах-вах-вах, піў-піў, паў-паў. Так я уяўляю сабе сур'ёзную гульню, ці што? Вах-вах-вах. Вах-вах-вах. Гэта нейкая грузінская гульня. Ну, магчыма. Прышпіл. Да, студыя Не ведаю, называется я хочу верыць у Battlefield, бо гэта гульня, якая падарыла мне шмат эмоцый, я такі, блин, Ну, сумна будзе. набудь сабе Battlefield 6. Не хочу. Ну вот і ўсё. У мяне не стаіць зараз на шутары. Не, таксама. Ты не гуляў у шутары? Ну, калісьці гуляў давно. Калісьці. Вось, у першы Battlefield гуляў, ну, Battlefield 1. У 2016. Ну так. Мне здаецца, лямба, апошні шутан, якія прайшлі Лямба. Апошні Якія шутан. словы літоўскія? Літоўскія. Ну, магчыма. Лямба. Апошні шутан, у які я гуляў спачатку і до конца, гэта быў BioShock Infinite. Хутчэй за ўсё, я просто болей далей не памятаю, які я яшчэ шутан праходзіў. Крышачку, ну, то мультиплеер, калі лічыць, то гэта Halo Infinite. Ну ось, мне падаецца, таксама ось сюжэтны шутан, які я праходзіў апошні. Ну слухай, Red Dead Redemption. Ну, гэта не тое, как Шутер. шутан. Ну так, Так, гэта не ну, шутан. там, конечно, стральба ёсць, але яна не прям шутарная, яна больш хутчэй аркадная нібыта, чым, хаця хутчэй аркадная яна ў GTA, а не у Red Dead Redemption. Короче, складана. У Battlefield не веру. 100 мільёнаў гульцоў я не 100% не возьмуць, таму Не. Парог максимум, мне падаецца, на запуске будзе 30. мільёнаў 30 максимум. Не, мне падаецца, 50-70 таких. Я вось у гэта я зусім не веру. Тыпу, чувак, іх самая паспяховая гульня, якая выйшла у 2016 годзе, атрымала крыху больш за 2016 годзе. Что? Пачакай, зараз з кожнага утюга будзе табе про Battlefield, і людзі такія: «Ой, цікавенька, цікавенька». Ну, Ходзяць і назбіраюць. Добра, паглядзім, калі вось наступны падкаст якраз таки выйдзе, калі выйдзе Battlefield 6, там і паглядзім. Apple распрацоўвае новы MacBook з чыпам ад айфона, то бок з чыпам А18. Калі вас заўжды цікавіла, а куды ўся гэтая моцнасць на вашем айфоне дзеваецца, акрамя таго ж, калі вы гуляеце ў Genshin Impact, то вось вам адказ. Таму што сапраўды айфону не патрэбна столькі, ён працуе нават не на 100% сваёй магутнасці, нават не на 70, тыпу на 50. Ідзі нахуй. Трэці раз да мяне дае. 50. Як звык, так звык. Ось у чым прышпіл: яны хочуць распрацоўваць MacBook на мабыць, нехта памятае, до 2016 года макбукі рабіліся, была версія макбука, якая просто была як гэтая печатная машинка, якая могла сядзець у інтэрнэце. Вось, хутчэй за ўсё, гэта будет прыблізна тое ж самае. Гэта будзе Air. Магчыма, ён не будзе называцца як Air, может называцца як, не ведаю, там MacBook Lite ці нешта накшталт таго, але каштаваць ён будзе меней за 1000 даляраў, і пры гэтым яго вытворчасць пачнецца напрыканцы 25 або на пачатку 26 года. І яны хочуць павернуць гэтай мадэллю сабе тыя продажы, якія яны бачылі падчас пандэміі, калі людзі набывалі сабе макбукі, калі пераходзілі працаваць дадому. Вось, і паводле інфармацыі аналітыку, Apple можа прадаць ад 5 до 7 мільёнаў таких макбукаў, то бок нармальныя такія грошы, 7 мільярдаў даляраў, калі я нормально палічу. Магчыма, не 7, у мяне з гэтым кепска. Ноутбукі на мабільных працэсарах, яны тэма даволі зразумелая і жывуць даволі даўно. Чаму можна выпускаць ноутбукі на розных чыпах накшталт кірынаў, накшталт усіх гэтых Інтэлу? Ну, таксама мабільных інтэлаў таксама, хотя іх меней. Мабільны інтэлу хутчэй ставіцца зараз у машины. Вось у Nintendo Switch зараз стаіць другі мабільны чып, які дагэтуль стаяў у аўтапілоце, убудоўваўся ў аўтапілот аўтамабіляў. Вось, і гэтыя чыпы, яны сабе больш-менш нармальна паказваюць, а для звычайнага чалавека, які звычайна карыстаецца ноутбукам для таго, каб пісаць тэкст, глядзець відэо на Ютубе, гэтага больш чым хапае. А тут табе як бонус макась будзе яшчэ, толькі трэба будзе яе адаптаваць под мабільны чып. Рэчы, вось усё гэта навіна выклікала там крыху здзіўленняў, але я хочу нагадаць, что мы даволі такі даўно, як мінімум некалькі год, ужо бачым айпады на працэсары M. Есть iPad на працэсары M4 Pro. Так, а працэсары M — это ж ноутбучны, не? Так, тыпу, яно працуе і ў ты бок, і ў ты бок. Тыпу, можна Ну, бля, даволі магутны працэсар у твой iPad і нахуй ім ніколі ў жыцці не карыстацца, ён будзе збіраць у вас пыль. Набываць сабе iPad Pro — гэта вар'яцтва, калі вы толькі не працуеце на ім, але вам не трэба такі працэсар, каб працаваць на ім, вы там нічога на ім не зробіце. Так а у тебе зараз особо і выбару няма, мне падаецца, не? Хіба зараз ось сучасны iPad ось у мінімальнай камплектацыі, ён на чым ідзе? Ён ідзе на А працэсары, не, і ён не сказаць, што даволі шмат каштуе. Там адзін з самых мінімальных, калі я не памыляюся, гэта зараз iPad mini апошні, ён каштуе тыпу 600-700 еўра у залежнасці ад колькасці памяці і ці ёсць у ім сім-карта. Ну, бля, ну я глядзеў зараз макбукі не на М працэсары, яны ўвогуле за бесцэнак аддаюцца. Таму што макбукі не на M Інтэлі нахуй нікому не трэба. Просто макбукі на Intel працэсары апошняе абнаўленне атрымаюць зараз, а пасля гэтага не, яны ўсе ператварацца просто ў бульбу. Таму трэба не ператварацца ў бульбу. Яны не ператварацца ў бульбу, але на іх нічога не будзе выходзіць, і калі вы на іх працуеце, то аплікацыі ваши працоўныя, яны таксама не будуць абнаўляцца пад іх. Ну, бля, слухай, зараз можна взять на М чыпе не так і ну, Не так шмат, але, ну, тыпу, трэба разумець, что тут можна пераходзіць на дадзены момант, калі сапраўды жалееце грошай, можна набыць сабе нешта на M2, нармальны цалкам працэсар, не абавязкова набываць сабе M4 Pro, не абавязкова марнаваць сабе на 4000 евро. Але так хочется. Нібыта вы без мяне не здагадываліся. Вось. Пра вар'яцкую колькасць грошай апошняя наша навіна — гэта Nvidia. Яна стала афіцыйна першай кампаніяй у гісторыі, чыя капіталізацыя перавысіла 4 трыльёны даля 4 трыльёны даляраў. Колькі гэта нулей, ты ведаеш? Я не ведаю, колькі ў мільёнах нулей. У мільёне 6. Ну, у мільярдзе, падаецца, 9. Мільярдзе. Ну, кароч, вельмі, вельмі, вельмі дахера. Усё гэта стала магчыма дзякуючы таму, што ВВП нейкай краіны. Ну, гэта 4 трыльёны. ВВП шмат. Трыльёны, блядь! Мільярды, трыльёны, чувак. 12 нулей, не? Усё стала магчыма праз тое, што Nvidia усім пастаўляе свае працэсары, на якіх зараз працуе амаль увесь AI. Apple зараз, дарэчы, распрацоўвае свой AI стэк на сваіх працэсарах M, тут, то бок, але у іх там гэта не так далёка зайшло. Ведаеш, колькі ВВП Літвы? Колькі? 79 мільярдаў. Мільярдаў? Мільярдаў. Нічога сабе. То бок Літва каштуе У Латвіі 42 мільярды, у Эстоніі 41. То бок Nvidia может сабе купіць просто некалькі краін. Дядька, я табе больш скажу. Нормас. ВВП Францыі 3 трыльёны. Окей, можа набыць сабе Францыю, і у іх застанецца трыльён. Пиздец. Зрабіць просто з Францыі аграменны ЦОД, і всё. И просто огроменный завод Nvidia зрабіць. Ну так. Пиздец. Не, ну канешне, гэта жах. Як гэта ўсё адбылося? Акцыі Nvidia за апошнія 12 месяцаў выраслі ў тры разы. З 3 кастрычніка 22 года вартасць кампаніі павялічылася прыкладна на 1350%. Вось. То бок увесь AI бум, які мы зараз бачым, ён вельмі моцна адбіваецца на тых людзях, якія, ну, тыпу, на тых кампаніях, якія вядуць Робяць софт для гэтага AI. Ну, якія хутчэй робяць не софты, якія Ну, хутчэй робяць железяки для гэтага AI. Таму что тут зразумела, что кампанія Nvidia, яна просто ператвараецца ў кампанію вось накшталт Боинга, якая вельмі, вельмі моцна важна для Амерыкі. Чтоб не здарылася, Nvidia будзе жыць вельмі шмат часу, і яны будуць укладаць у яе грошы, таму что ад гэтага залежыць вельмі, вельмі, вельмі шмат розных фактараў. Таму на дадзены момант, канешне, прышпільна тое, что там першае место гэта Nvidia, другое место гэта Apple, а третье место, а нет, другое место Microsoft, а третье место Apple на дадзены момант. Вось, то бок усе тры першых радкі займаюць кампаніі, якія сувязаны з распрацоўкай інфармацыйных тэхналогій. Ну ўсё. Божик з гэтым, намі нахуй не патрэбны ваши Інтэрнет, а AI. Дарэчы, калі табе раптам цікава, ВВП США 27 трыльёнаў. Ну окей, то бок Ну слухай, у Японіі 4 трыльёны. А, ну нормас, Nvidia можа набыць сабе роўна одну Японію. Роўна не хопіць, яшчэ 240 мільярдаў. Ну, они, мне здаецца, як-нибудь найдуць, тыпу, ведаеш. Яны могуць набыць две России. Ну, яны просто могуць сабе, каб знайсці 200 мільярдаў, аб'явіць зніжкі на якія-небудзь відэакарткі, і вось гэтыя вар'яты ўсё роўна іх набудуць. Чаму бы і не? Ты ведаеш, колькі ВВП Беларусі? Для мне стало цікава, колькі ВВП. 6, 55 мільярдаў, мне здаецца. Такое. 71 мільярд. А, 71. Але гэта на 23 год. Окей. Гэтыя навіны, яны для нас, звычайных людзей, яны цалкам незразумелыя, потому что что такое трыльён? Трыльён. Что такое трыльён, трыльярд, лічбы гэтыя, я не разумею. Не, вось дайце, калі ласка, 20 еўра, я пойду сабе дошыка набуду. Вось таму не звяртайце увагі, я і з намі надоўга, хутчэй за ўсё, да канца нашага жыцця. Вось. Як недавно зразумелі, магчыма, яно хутка скончыцца, таму што мы хутка убачым ядзерны грыб. Пам-пам-пам. Так, вось на гэтай пазітыўнай ноце прапаную нам скончыць. Вось, дзякуй за тое, што паслухалі, дзякуй за тое, што падпісаліся, там лайк, шэр, заходзьце к нам на патрыёнчык, можете занесці. Ласка, мы хочам кушать. Так, такія грошы, што Ну слухай, зато будзе рэстрым. Будзе рэстрым. Мне тут падказваюць, што ці што можна набыць вось гэтую карціну, ці што за Грыгорый. А? Гэта Грыгорый, калі што, нагадваю. Грыгорый. Вось, крок 30 еўра, калі ласка. Займі. Ніхуя сабе, да. Ага. Добра, дзякуй.